8 траўня 1863 года па сённяшнім календары адбыўся апошні бой аршанскага атраду паўстанцаў Каліноўскага. Кіраўніком атраду быў шляхціч і паручнік расійскага войска Ігнат Будзіловіч. Нарадзіўся Ігнат Будзіловіч на тэрыторыі сённяшняй Украіны ў шляхецкім родзе. Але род гэты быў ужо збяднелы, і яму даводзіцца ісці на службу. Канешне, ён жа шляхціч і выбірае вайсковую службу. Як толькі на тэрыторыі Польшы пачынаецца паўстанне, ён дезерціруе і едзе ў Беларусь. У Беларусі паўстанне пачнецца крыху пазней за польскае, а на тэрыторыі Магілёўскай губерніі яшчэ пазней. Часу на тое, каб дезерціраваць, у яго хапала. Прыязджае ў Оршу Будзіловіч з фальшывымі дакументамі. У гэты час, дарэчы, яму 22 гады. Як чалавека з вайсковым досведам, як афіцэра, штаб паўстанцаў накіроўвае яго ствараць асобны аршанскі атрад паўстанцаў. Гэты атрад павінен будзе дзейнічаць на тэрыторыі сённяшняга Лёзненскага раёна. 4 траўня Будзіловіч збірае удзельнікаў атраду ў вёсцы Добрына, і яны выходзяць в свой кароткі паход. Першая перамога адбываецца на наступны ж дзень. Раніцай яны знянацку нападаюць на Бабінічы і дастаткова лёгка, хутка захопліваюць гэтае мястэчка. Пасля такога яскравага з'яўлення ў Бабінавічах атрад вырастае амаль у 2 разы. Увогуле, колькі яны ідуць па вёсках Лёзненскага раёна сённяшняга, кожны дзень яны набіраюць у гэтых вёсках новых паўстанцаў. Але варта разумець, што паўстанцы выкарыстоўваюць партызанскую схему барацьбы. Яны пазбягаюць прамых сутыкненняў з прафесійным войскам. А тым не менш, з Віцебска на пошук будзіловічцаў ужо выходзіць расійскі атрад вайскоўцаў. 7 траўня па новым стылі будзіловічцы спыняюцца ў маёнтку вёскі Пагосцішча. І на наступны дзень іх накрывае аблава. Бой ідзе некалькі гадзін. Але паўстанцам даводзіцца адступаць. У выніку атрад, на жаль, быў разбіты. Некаторыя яго ўдзельнікі паспяваюць схавацца і з цягам часу далучыцца да іншых атрадаў, але Будзіловічу не пашанцавала. 9 траўня па новым стылі, 27 красавіка па старым стылі яго дастаўляюць у аршанскую турму, якая тады знаходіцца ў езуіцкім калегіуме. 4 месяца ідзе следства і суд. У выніку Ігната Мартынавіча Будзіловіча прызнаюць злачынцам першай катэгорыі і прыгаворваюць да расстрэлу. Расстраляюць маладога афіцэра і паўстанца 9 верасня па новым стылі. Расстраляюць там жа, у двары калегіума. Відавочна, што яго цела дзесьці там і знаходіцца на тэрыторыі былой турмы былога калегіума. І наўрад ці мы яго знойдзем. Нават калі знойдуцца косткі, мы не зможам яго апазнаць, бо не захавалася ніводнага прыжыццёвага ні партрэта, ні фотаздымка маладога паўстанца.